Сёння губазік праводзіць арышты за іншадумства, запалохвае і збівае, ладзіць ператрусы, больш падобныя на пагромы, пераследы паводле нацыянальнай ды іншых прыкметаў. Губазік ставіць сабе ў заслугу барацьбу з нібыта экстрэмісцкімі арганізацыямі, якімі аўтаматычна абвяшчаюць усіх, чыя погляды адрозніваюцца ад поглядаў рэжыму Лукашэнкі. Паводле матэрыялаў губазіку толькі за мінулы год больш як 550 вэб-сайтаў прызналі экстрэмісцкай інфармацыйнай прадукцыяй. Абмежавалі доступ амаль да 200 падобных сеткавых рэсурсаў. У спіс экстрэмісцкіх фармаванняў дадалі 35 аб'яднанняў, а ў пералік асобаў, якія маюць дачыненне да такой дзейнасці, уключылі больш за 3,5 тысячы чалавек. Таксама губазік запэўнівае, што на асноўных апазіцыйных тэлеграм-каналах удалося знізіць колькасць падпісчыкаў на больш чым 750 тысячаў. Навошта ўлада стварылі губазік, наколькі эфектыўна ён працаваў, як змяняўся і хто цяпер фактычна кіруе структурай, пра гэта наша журналістка Кацярына Гардзеева паразмаўляла з кіраўніком байпол Александрам Азаровым. А навошта 33 гады таму увогуле было аснаванае вось гэтае падраздзяленне, вось гэтая структура? Губазік быў заснаваны на пачатку 90-х гадоў, яшчэ ў часы СССР. У тыя часы, у перыяд перастройкі так называемай, з'явілася шмат крымінальных груповак, бандытызм расквітнеў, было шмат забойств, нападаў на грамадзян. І вось была створана такая структура, каб змагацца з арганізаванымі злачыннымі групоўкамі. І такая структура была створана таксама і на Беларусі, як і ў іншых краінах СССР. Ось з тых часоў губазік стаў працаваць і вельмі эфектыўна працаваў на пачатку, і былі фактычна знішчана вся арганізаваная злачыннасць, яе цяпер на Беларусі не ўбачыш. Ось апошнія групоўкі былі затрыманыя напрыканцы, прыкладна 2010-2012 годах. Все, пасля гэтага ўжо не затрымліваліся ніякіх такіх груповак і не было іх. Але потым, уже з 2015 года пазней, губазік стаў ператварацца ў палітычную паліцыю. Гэта адбылося таму, што яе ўзначалілі такія людзі, як Карпенкоў і Бедункевич, Михаил Бедункевич. І мы ўбачылі, што ў 2020 годзе якраз губазік стаў сімвалам барацьбы з інакамысліем, з беларусамі, якія хочуць адстойваць свае правы і не згодныя з дыктатарам. Ёсць меркаванне, што сам Лукашенко упесціць вось гэтую структуру, таму што баіцца, што сілавікі калі-небудзь могуць яго знесці ўвогуле. Лукашенко, конечно, боится силовиков, бо ўся яго ўлада пабудавана толькі на силовиках. Ось і таму ён іх песціць, але нельга сказаць, што ён песціць менавіта губазік. Ён песціць агульна КДБ і Міністэрства ўнутраных спраў, але не губазік. Бо губазік хацеў стаць яшчэ з такой спецыяльнай структурай, выведзенай з Міністэрства ўнутраных спраў, спецыяльным цэнтрам па барацьбе з экстрэмізмам. А Лукашенко не падпісаў гэтых дакументаў. Таму ён не хоча, каб губазік атрымаў больш улады, якую ён мае на сённяшні час. Пачынаючы з 2010 года я бачыў, што губазік хацеў выдзеліцца ад Міністэрства ўнутраных спраў і атрымаць больш правоў, стаць структурай больш самастойнай і не падпарадкоўвацца міністру ўнутраных спраў. Ён цяпер падпарадкоўваецца намесніку міністра ўнутраных спраў. І былі канфлікты ў свой час, калі Карпенкоў, напрыклад, хадзіў не да намесніка міністра, а да самога міністра. Адразу праз галовы шоў. Гэта вельмі не спадабалася. І заўсёды губазік хацеў аддзяліцца ад Міністэрства ўнутраных спраў, стварыць, па прыкладу Расіі, нейкі такі цэнтр па барацьбе з экстрэмізмам. І я думаю, што ён хоча і да сённяшніх дзён такім стаць. За апошні час мы бачым, што кіраўнікі губазіка змяняюцца вельмі часта, вельмі хутка. Чаму так адбываецца, як вы лічыце? Я думаю, што гэта залежыць ад таго, якраз ад палітычнай устаноўкі. Не ўсе, хто служыць у губазіку, хочуць займацца палітыкай.
Губазік людзі раней ішлі бароцца з арганізаванай злачыннасцю, а ніяк не змагацца з беларускай апазіцыяй. І толькі Бедункевіч і Карпенкоў сталі прымушаць супрацоўнікаў гэта рабіць. І таму не ўсім падабаецца гэта. Людзі звальняюцца. Шмат людзей пасля 20-го года звольнілася, я ведаю, і 20-м, і 21-м, і дасюль працягваюць звальняцца. Ось і пенсіянеры супраць такой палітыкі самого Губазіка і перасталі нават віншаваць дзеючых супрацоўнікаў і прыходзіць на это свята. Ось таму якраз і ідзе такая ратацыя кадраў. Людзі не хочуць змагацца з беларускай апазіцыяй. Ось, а іх прымушаюць, і яны тады шукаюць такую лазейку, што рабіць, трэба звальняцца, пераводзіцца ці дачакацца пенсіі, і таму людзі цяпер у асноўным якраз чакаюць пенсіі. Як пенсія прыйшла раней, змагались з тым, каб застацца, пісалі на прэзідэнта там пісьмы, каб працягнулі прыдзельны ўзрост. Ось, ну, не шмат каму працягвалі, але працягвалі. Цяпер ніхто этого не піша, пенсія надышла, хутчэй бы сысці і пра ўсё пра гэта забыцца. Напрыклад, дзеючы кіраўнік Губазіка, ён ніколі не выказваўся за Лукашэнку. Я яго ведаю шмат гадоў. Ён звычайны супрацоўнік міліцыі, які выконваў свае абавязкі і выконваў іх сумленна. Ось ён прыйшоў у Губазік змагацца з арганізаванай злачыннасцю, а не з апазіцыяй. І таму я думаю, што ён у ролі кіраўніка як не самастойная фігура. Ім больш кіруе Михаил Бедункевич, які фактычна яго намеснік, але юрыдычна намеснік, але фактычна з'яўляецца цяпер, напэўна, кіраўніком Губазіка. Навошта вось гэтая ракіроўка ў пасадах? Чаму ён займае месца зама, калі ён фактычна кіруе структурай? Бедункевич хацеў быць кіраўніком Губазіка, але яго не прызначалі, таму што ў яго было шмат касякоў, так называемых, па працы. Адзін з яго супрацоўнікаў падазраецца ў тым, што ён нібыта скраў грошы і ўцёк за мяжу. Ведаеце, гісторыя 2017 года. Вось. І у яго якраз супрацоўнікі звальняліся па розных матывах. Я, напрыклад, таксама пайшоў у апазіцыю. Я быў падначалены Бедункевіча. І таму Бедункевич, на яго бумагі падавались, конечно, каб яго прызначыць кіраўніком Губазіка. Але, гледзячы на яго эти касякі, яго не прызначылі. І, можа быць, і не прызначыць. І ён такі ценевы кардынал, ценевы намеснік, які фактычна кіруе.